Зноўку вітанкі. Я лічу, што гэта ўсё зноў мой стрымлапс, таму што ён сёння зноўку ам, зноўку абнавіўся і ўжо як я высветліла, гэта нічога добрага не значыць, як ужо досвед падказвае. І гэта звычайна значыць, што стрым будзе шо гаўно, таму што там зноўку збіліся нейкія налады. Я не разумею карацей. Ну, спадзяюся, што зараз все будзе працаваць нармальна. Вось, калі што HeadHumper гэта не ў цябе інтэрнэт, гэта ў мяне стрымлапс, халера яго бяры. Проста немагчыма. Вось. Спадзяюся, што не зашмат людзей адвалілася зараз праз тое, што мой стрымлапс вырашыў, што ніякіх стрымах у чацвер увечары. Вось. Спадзяюся, усе жывыя і глядзяць. Карацей, тады ўжо не будзем цягнуць, а то тут гэта мой стрымлапс мяне падводзіць. Вітанкі. Так, толькі не кажыце зноў, што стрымлапс. Так, скажыце, калі ласка, як у вас па карцінкі і па гуку, таму што мінулы раз пасля таго, каб аднавіўся стрымлапс, распачалася халера дзікая. Гэта, дарэчы, было шалёнае тыдзень таму. Тыдзень таму мы пакутавалі так страшна. Калі ласка, адпішыцеся, што ўсё нармальна, але калі не нармальна, таксама адпішыцеся, каб я ведала, ці мне зноўку скідваць бітрэйт, таму што тут нейкі кадзіроўшчык зноў зляцеў. Нейкія лагі. Ай, матка боска, я не магу. Самае прыкрае, што рэальна прога яна аднаўляецца вось менавіта перад стрымом. Я запускала яе сёння днём, каб паглядзець, ці ўсё ок. І яна не аднавілася, і вось я зараз яе запусціла перад стрымом, і яна аднавілася. Ну, калі норм, то давайте паспрабуем. Божачкі, я злюся, капец. Ну як так заўсёды атрымліваецца? Чаму я? Чаму менавіта я павінна быць у беларускамоўнай прасторы той самай стрымеркай, якой заўсёды ўсё ламаецца? Можна гэта будзе нехта іншы, калі ласка? Добра. Давайте варыць зелле нарэшце. Мы сабраліся. Так, зноўку тлумачу для тых, хто, мабыць, не з твітара. Кожны чацвер у нас гульню, якую я гуляю, абірае твітар. Вось, і на выбар сёння у нас былі Сайберыя 3, Skyrim, Oceancraft і Medieval Dynasty. Вось, па выніках галасавання Skyrim і Oceancraft набралі аднолькавую колькасць галасоў, але я вырашыла, што буду гуляць у Oceancraft, таму што яна вось выйшла нядаўна. Літаральна пазаўчора, калі не памыляюся, я маю на ўвазе версію 1.0, таму што рэлізнулася яна ў ранішнім доступе трошкі раней, але вось я гуляла, дарэчы, яе прыкладна год таму, нават трошкі больш, калі вось яна толькі-толькі выйшла ў ранішнім доступе, і вось цяпер я магу памацаць разам з вамі яе версію 1.0, то бок урэшце будзе ўвесь функцыянал, які нам абяцалі. Цікава, ці хтосьці з вас, чацік, гуляў яе таксама да рэлізу. Калі хто гуляў, будзе, напэўна, вам яшчэ больш цікава, чым тым, хто не гуляў. Для тых, хто не гуляў, гэта сімулятар алхіміка і зеллевара ў сярэднявеччы.
Так, і дарэчы, сёння яшчэ новая клёвая штука. Вось, таму што нельга проста так стрыміць і не дасці вам нейкія новыя опцыі на тое, каб трошкі памучыць стрымерку. І сёння я дадала магчымасць вам а, удзельнічаць у... Карацей, вы можете набраць на суперрасцяжачку. У мяне ёсць вось гэта узнагарода расцяжачка. Вы кідаеце мне лапкі, я раблю расцяжачку. Цяперака, калі вы назбіраеце за гэты стрым, накідаеце мае лапкавыя магнаты 5000 лапак, вось там у версіі чаціка, ці вось там, не ведаю, дзе у вас там чатик, вось, то будзе асаблівая расцяжачка. Значыцца, учора гадзіна, сёння гадзіна 10, неўзабаве назбіраеш запазыцыю на цэлы стрым. Можна не трэба. Хаця, дарэчы, уже можна ж казаць. Я магу вось гэтую запазычнасць на стрым аддасці заўтра, таму што заўтра я буду стрыміць разам з VR па-беларуску, то бок Гомзікам на ягоным канале. Мы будзем стрыміць Keep Talk and Nobody Explodes, падаецца, так называецца. Карацей, будзем у сапёраў гуляць. Таму, калі ў мяне ўжо ёсць гэтая запазычанасць па стрымах, я дам усё заўтра. Так, я ўжо магу працягнуць гульню, таму што я ў яе гуляла. Вось, але давайце распачнем ад пачатку, таму што я нават уже не памятаю, як ёй гуляцца. Гэта было даўно і няпраўда, як кажуць. Так, мы, пачынаючы алхімік, які вандруе па сусвеце і шукае свой лёс. Пасля працяглых там вандровак мы ўрэшце знайшлі месца, дзе можам знайсці... Карацей, мы можам знайсці месца... Божа, як гэта перакласці? Прымяніць. Не, гэта дакладна неправільна сваім навыкам. Так, я сёння Снейп. Снейп, Северус Снейп. Нават не разлічвай, бо анонс заўтрашняга стрыма я бачу яшчэ учора. Ну, дык і што? Сёння стрым, заўтра стрым. 2 стрымы кожны дзень. Дарэчы, вітаю, Алёна, тут. Я бачу, што ты з новенькіх. Вітаю на стрыме. Так, ну што, пагналі. Мы знайшлі закінутую хату на краю горада. Судзячы па таму, што ў хаце ёсць алхімічнае абсталяванне, папярэдні гаспадар захапляўся алхіміяй. Вітаначкі зноўку, Хэтхампер. Хутчэй за ўсё, праблема была ў мяне, а не ў цябе, таму што ў мяне аднавіўся зноўку халера яго бяры стрымлапс, а гэта значыць вось літаральна перад стрымом. А гэта значыць, што тэхнічныя складанасці, вось яны зноў, без іх нікуды. Вось. Так. Відавочна, калісьці тут жыў нейкі вядзьмар, але слой пылу і становішча хаты падказваюць, што тут ужо даўно ніхто не жыве. Так сабе перакладчыца. Так, вы вырашылі зрабіць з хаты краму зёлак. Пасля некалькі дзён прыбірання і падрыхтоўкі крама ўжо гатовая прыняць першых пакупнікоў. Трэба ўспомніць навыкі алхіміі і пачаць новае жыццё ў новым горадзе. Сёння глядзеў перад стрымам Кітбога, яго ў мяне таксама і перыядычна ўсё завісала мёртвым грузам. Ну, значыцца, гэта комба у цябе сёння. Мой стрымлапс і твой інтэрнэт.
Ну, бачиш, яка стрімерка, такий модератор. Моє прокляття передається тобі. Хто мяне прокляў, я не ведаю. Напэўна, не трымала вось гэтую дуліну ў руцэ і нейкая бабка сурочыла. Так, зараз нам трэба дадаць інгрэдыенты ў гэты ў кацёл. Так, окей. Хоба. Так, а што нам трэба? Так, 2 тэрары і 2 водоцвета. Водоквета. Так, все. Цяпер нам трэба мяшаць. Карацей, тут выглядае алхімія, быццам бы мы будуем шлях для зёлак. Вось, мы прыехалі. І гэта атрымліваецца зёлачка. Цяпер нам трэба надзьмуць, каб яно нагрэлася. Ось. Цяпер мы адкрылі новае зелле. Так, гэта лекае зелле. Так, цяпер нам трэба раскінуць інгрэдыенты. Калі растаўчы інгрэдыенты, яны трошкі мацней працуюць. Вось гэты шлях, які мы бачылі, ён трошкі іншы. Так, вось мы зараз патаўчэм. Хоба. Бум-бум-бум-бум. Так, хоп. Плюп. Так, цяпер нам водоквет. Водоквет. Упс, верніся. Так, натаўклі. Всё. Цяпер дзьмем. Всё. Кожны з рэцэптаў можна захаваць. Ось. Так, і ў нас яшчэ ёсць пакойчыкі ў хаце. Вось. Тут мы можам прадаваць. Гэта наша крама. Ось. Гэта нашыя пакупнікі першыя. У чым сэнс гульні, акрамя гатавання? То бок, што з гэтым трэба рабіць? Вось сэнс у пакупніках і ў тым, каб развівацца далей. Вось пакупнікі, яны даюць нам квесты. То бок, яны нам прапаноўваюць, што б яны маглі набыць. І наша задача гэта зёлкі, якія яны ад нас патрабуюць, і зелле для іх знайсці, зрабіць. Вось, але мы можам не выконваць квест. Ці даць ім нешта іншае, не тое, што яны заказалі. Карацей, наколькі я зразумела, таму што ў папярэдняй версіі для ранняга доступу не было такога, мы сваімі ўчынкамі ўплываем на горад увогуле. Тут ёсць сюжэт нейкі. І вось мы ідзем па сюжэце. Вось. Такая гісторыя. Тут ёсць сюжэт. І мы павінны даведацца ўвогуле, што за сюжэт. Яго не было, цалкам сюжэта у версіі той, што я гуляла год таму. Так, муж ужо аддаўна ходзіць, нейкі хворы, а нядаўна яму стала зусім дрэнна. Вось ён ляжыць і не можа ўстаць. У яго ён гарачы і яго ліхарадзіць. Ці ёсць нейкі лек для майго беднага мужа? Канешне, ёсць. Трымай, сонечка. Ось, глядзі, оба.
І вось яна нам прапаноўвае грошыкі. Мы можам таргавацца, можам не таргавацца. Пакуль не можам увогуле. Вось. Вось у нас новы спадар. Кавідла, можа, ну, зёлкі не тое, каб дапамогуць. Трэба было прышчэпку зрабіць, але вось мы пакуль што не можам, нам не дазваляе наш узровень адукацыйны. Вось толькі што іду па вуліцы, нікаго не чапаю, і знянацку адкульсьці зверху як прыляціць гэты ваза з кветкай. І мне па галаве. Добра, што ў мяне з дзяцінства гэта чарапушка крэпкая. Я б адразу там і адкінуўся. Але на галаве вылезла гэта здаравенная шышка. Чым бы яе памазаць, каб яна хутчэй прайшла? Мы памажам, так. Што? Ну вось мы тут. У нас няма зёлак больш. Я выкінула знянацку. Вось яна. Всё, трымай. Хоп. Так, мы можам зараз таргавацца. Так, о, такога не было. Можна на розныя тэмы з ім размаўляць, і праз гэта ён можа нам паменшыць. Так, давайте распачнем. Всё. Мы гэта натаргавалі 2 грошыкі. Всё, зараз так. Вітаю. У мяне ў хаце завяліся мышы. А гэта пры тым, што ў хаце жыве кот. Але гэты кот проста ляжыць на шафе і глядзіць, як тыя мышы бегаюць туды-сюды. Карацей, дайце мне, калі ласка, склянку з атрутай для пацукоў. Лепш вытравіць гэтых мышэй, чым чакаць дапамогі ад гэтага глупага кота. Ты мне на кота зараз гоніш? Коткі не павінны працаваць, у іх лапкі. Ведаючы, да чаго звычайна рухаюцца ўсе стрымы па ўсім гульням, пачнем зелля ўскочым серыялам ва ўсе цяжкія. Цігач. Звычайна у мяне ўсё на гача. Так, ось, у нас ёсць яшчэ сад. Вось, мы можам тут збіраць інгрэдыенты для нашых зелляў. Вось, цяпер нам трэба атруту. Так, зрабіць. Давайте разбіваць. Трыкорм для каточка. Я таксама згодная. Але мы зараз не можам нічога іншага зрабіць, таму што ў нас гэта туторыял. Так. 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 Всё, мы зрабілі атруту. Всё. Вітаю. Прададзем. Кот зараз прыйдзе і з'есць гэту атруту. А можна не трэба? Я за тое, каб кота ўсё было добранька. Блин, ну... Жесть. Что за холера? Мабыць, тут... Ну... У выніку атруту з'еў стрымлас. Ну... Я не разумею. Вось кажу, ну што там магло зноў змяніцца? Чаму кожны раз, калі ён аднаўляецца, атрымліваецца вось нешта такое? Што ў мяне проста памірае ўсё.
кабзда просто. Немагчыма. Вось як стрыміць? Давайте далей гуляць. Мабыць, у мяне зараз яшчэ і гэтыя кадры. Я бачу, у мяне на тэлефоне прасядае. Карацей, давайте я адрублю, зноўку пастаўлю халерную якасць, гэту шакальную. Шакальную якасць зараз бітрейта пастаўлю, узровень, і вярнуся, бо гэта кабзда. Я не хачу хаваць гэты стрымлапс, не гледзячы на тое, што ён мяне ўжо задзяўбаў. Мне ўжо прывычна ім карыстацца. Для того, каб мне разабрацца з OBS, мне патрэбен час. Ну, хаця, можа быць, я вярнуся ўжо з OBS-ам потым. Я маю на ўвазе пасля Новага года, таму што я папярэджвала, і потым я яшчэ пра гэта скажу. Я пасля калядаў і да наступнага года пайду на вакацыі, таму стрыму не будзе. Напэўна, за гэты час я змагу разабрацца з OBS, а пакуль што будзем пакутваць. Давайце я пакуль што скіну бітрейт, каб ён не шакаліў, і мы маглі хаця б трошачкі пагуляць нармальна, і я вярнуся. Так. Яно стрыміцца ці не стрыміцца? Стрымлапс, карацей, усё добра. Я упэўненая цяпер. Дзякуй вялікі стрымлапс за тое, што упэўніў мяне, таму што ён зараз выкінуў мяне з трансляцыі, ён нават не папярэдзіў мяне, а ніякіх вакенцаў не выскочыла. Звычайна павінна што-небудзь скочыць, паказаць мне там, праінфармаваць мяне пра тое, што ну вось стрыму кабзда, не будзе ніякіх стрымаў табе, нічога. Проста узяў і вырубіў стрым. Я тут сяджу, трынжу, а стрыма няма. Ці ввогуле ёсць ён, цікава. Капец. Я ў шоцы. Тому што у мяне на тэлефоне, добра, што ёсць, у мяне на тэлефоне нічога не бачна. Капец. Чаму гэта так рандомна? Трэба пісаць у падтрымку, напэўна, і хаця каму я там патрэбная, але і біць там усіх у лыч. Таму што гэта не ок, увогуле ненармальна. Я злюся, шакаваная, што ўвогуле такое можа быць. Пэўна, людзі ўжо каланізуюць Марс, Богема ў 160 гадоў будзе надалей стрыміць прям стрымлапс, наладжваючы яго першыя 20 хвілін. Не, я думаю, што я за вакацыі свае, мабыць, ну, я на вакацыях, канешне, не ў хаце буду, але я спадзяюся, што я знайду час нарэшце на тое, каб усталяваць OBS і стрыміць бы нармальны чалавек. Таму што я ўжо мяне ўпэўнілі тыя складанасці, што мы сёння перажываем, што ідзе ў дупу стрымлапс, нягледзячы на тое, што ён так разрэкламаваны, што гэта лепшая платформа ад стрымераў для стрымераў. Ну, дзякуй вялікі. Не трэба, не смачна, я наелася. Добра. Ага. Вітаю. Нядаўна хадзіў да аднаго ляснога возера і спрабаваў злавіць тамашніх рыбоў. Закідваў, значыцца, вуду і адразу клюе. Хацеў зняць дабычу з кручка, а не тут было. Рыбіна аказалася кусачая, цяпнула за далонь і бульк у ваду. Цяпер у мяне ўсё распухла, як рыбачыць. Я зразумела. Так.
я веду, тут можна... Ага. Не, мне вось гэта. Все. Трымай. Але мы будем торговаться. Так, мы можем поразмаўляць про ежу, давайте. Все, нормально. Зелье ад рыбінага шаленства. Дарэчы, гэта файная ідэя. Так, скончым дыялог. Што ён злуецца? Што я... Блин, я ему не дала зелье. Халера. Трэба зелье, якое дапаможа захаваць мяса, фрукты і іншыя прадукты свежымі. Так, ну мы такое пакуль што не ведаем. Там нейкае зелье, якое марозіць патрэбна. Дзе яго мы знойдзем? Тут ёсць, карацей, открываюцца новыя зелья такім чынам, што вось гэта мапа. На гэтай мапе трэба знайсці шлях да пэўнага зелля. Тут недзе павінна быць зелля марозу. Перад пятнічкі ваёмка, дзякуй вялікі, вітанкі. Так, зараз ёсць трошкі гэта спакуса адысці і пагугліць, дзе там гэтая мапа. Таму што я памятаю добра потому што я гуляцкала у ранішнюю версію, то гэта даволі складана і фрустрыруе той факт, што трэба ўсё адкрыць, і ты ніколі не ведаеш, дзе тое, што табе патрэбна. Так, напэўна, нам трэба гэта вадаквет. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Даволі гульня такая прыемная. ASMR. Так, а гэта што такое? Я такое не памятаю. Гэта што такое? Так, я ведаю, што вось гэта штука алхімічная машына, але я яе не рабіла. Не, я яе рабіла, але я не памятаю, як яе рабіць. Так, што гэта такое? Вода. Ага. Мы яшчэ можам вадзічкі даліць. Я ўспомніла. Вадзічка нам патрэбна, каб разбавіць зелля, калі яно зната Добра. Кветкі фрэону няма, на жаль. Калі канцэнтрацыя там, карацей, занадта вялікая. Мне падаецца, нам 2 вадаквета нармасна будзе. Здаецца, ён якім чынам звязаны з вадой. Ну, так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Расслабляе, хочется уключить лоу-фай гача на фоне. Ну, я разумею. Яна сапраўды такая чыловая. Але гача я ўключаць не буду. У нас... Я разумею, што гача гэта святое, але... Оп. Так. Там смерть. Так, мы доехали. Мы доехали нормально. Мороз. Холод.
А, Трымай, сонейка. Так, у нас эльфійская цудоўная жанчына. Прывітанкі, ты ж новы алхімік, я мясцовая гэта траўніца. Хочаш паглядзець, што ў мяне ёсць на продаж? Я думаю, што нешта цябе зацікавіць. Давай. У нас не так шмат грошаў, канешне. І я не ведаю, што нам патрэбна ўвогуле ў гэтым жыцці. Пакуль што, мне падаецца, у нас да халеры ўсяго. Але гэта, напэўна, давай хачу. А што-небудзь яшчэ, акрамя гэтых зёлак, прадаеш? Я прадаю толькі тое, што у чым добра разбіраюся. Кветкі, зёлкі, карэнні і усялякія плады і ягады. Купіць нешта іншае ты зможаш у іншых гандляроў. Окей. Чаму нікому ў галаву не ляснула стварыць пераварацень, каб чалавек пераўтвараўся рыбу пасля укусу? Чаму пасля укусу каля вады? Гэта называецца русалка, ці не? Пісала ўсіх людзей ад 20 до 30 няшмат грошай, не ведаю, што патрэбна ў жыцці. Так, все, добра. У мяне адстрэлі мае дровы, я нават не ведаю, як развесці вогнішча ў печы. Можа быць, ты мяне выручыш нейкім зеллем? Ну, давай, нешта у нас з гэтым, з вогнішчам. Гэта, напэўна, вось тут у нас холад, тут, напэўна, павінна быць вогнішча, калі па логіцы ісці. Так, нам у іншы бок. Ось, дарэчы, вогняны калакольчык. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Хава. І давайте яшчэ адзін. Чик-ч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 ик. Все. Поехали. Не доехали. Так, трэба яшчэ нешта. Так. Давайте яшчэ адзін. О, на двоечку, гэта лепшае зелле. Все, атрымаецца востры суп. Мабыць. Гэта мы мівіну прыгатавалі. Все, скончылі. Хоба. Трымай, трымай. Ой, наша крама стала больш папулярная. Мы гэта атрымалі ўзровень папулярнасці. Дзень добры. Учора на пірушкі у друга я абжог сабе язык гарачым супам. Цяпер зусім не чую смака ежы і напояў. А я бровар, і мне абавязкова трэба сачыць за якасцю майго прадукта. Окей, разумею, усе мы бровары трошкі. Як тут прасачыць з такім языком? Ці ёсць нейкая лічылка? Трымай. Можна нешта халоднае. Пахаладзіць яму ягоны язык. Ну, трымай. Хоба. Бровар. Ну, так, глядзім, мабыць, павінна хапіць. Так.
А, все, ідэальна, ідэальна. Бровар вельмі карыснае знаёмства. Так, я цалкам згодна. Вось у нас зараз ідэальнае зелле атрымалася. Мне падаецца, у яго гэты язык адсохне, але окей. Яму не трэба такое. Ах ты гэта. Ну добра. Блін, мабыць, яму гэтая лячылка проста патрэбна. Ага, яму гэта проста было патрэбна. Так, ён вырашыў, што ён адмарозіцца ад ангіны. Засцаў. Всё. Дзень скончыўся. Так, мы нічога не можам тут паклікаць. О, у нас тут вось квесты ёсць, нам трэба зараз. Ага. Атрутку. Капец. Ось такога, мне падаецца, яшчэ не было. Мабыць, я не памятаю проста. Ось. Тут яшчэ гэтае паляпшэнне. Найс. Так, давайте захаваемся. Калі ўжо можна. Так. Што? Так. Ага, гэта інструкцыя. Гэта дзень. О, у нас статыстыка ёсць. Колькі мы... О, нічога у нас тут стонкс. Найс. Ось, тут мы нічога не можам. Цікава падаследаваць, што тут з'явілася такога. Не, напэўна, нічога. Добра, хадзем спунькаць. Всё, дзень новы распачалі. У мяне, на жаль, таксама дзень скончыўся. Я спаць. Заўтра зомбі буду. Дзякуй вялікі за тое, што завітала. Добрых сноў. Дабранач. Так. Хадзем. У мяне нешта гэта чэшацца, ну вось там, разумееце? А, у вас ёсць нешта адзуда. Не, нешта занадта. Добра, у нас ёсць гэта адзуда, нам, напэўна, ці нешта лячылка патрэбна, ці маленькае зелле, якое лечыць. Так, о. Дарэчы, у гэтым нашым садзе стала больш зёлак расці. Раней тут амаль нічога не з'яўлялася на пачатку гульні. О, ну і ўвогуле. Там жа была амаль што дэмаверсія, толькі пачатак. Добра. Давайце, нам трэба глядзець у нашу вось кніжку. Так. Всё, мы гэта зварылі. Ага, ёй рэальна трэба нешта, што лечыць. Ну, не так зразумела, бывае. З кім не здараецца. Трымай. Я заўважыла, што гэта гародніна ў маім амбары, яна псуецца праз тое, што там занадта горача. Ці ёсць спосаб зрабіць так, каб там было не так горача? Так, мабыць, табе? О, ёй падабаецца, мы зараз нармальную касу возьмем. Трымай. Ой, вярнулася эльфійка. Прывітанне, ці патрэбныя нейкія зёлкі? Канешне, тут ёсць нешта. А, у нас такое ёсць, але мы возьмем. Нешта багацкае.
Хаця у нас нармальна, мне падаецца, па інгрэдыентах. Я пачакаю іншых таргоўцаў, гандляроў. Не, нормально, нормально. Мне патрэбная атрута для пацукоў. Окей, окей, не праблема. Зараз усё будзе. Так, нам трэба атрута ўнізе. Што у нас у... Так, гэта... тэрарыя. Ось яна. Так, раскинули, размололи. Хоба. І гэта мы размололи. Няхай яшчэ адна тэрарыя будзе, і мы зробім ідэальнае, ну, больш моцнае зелле, мабыць, будзе тэрарыя. Можа, пастрымім? Можа, і пастрымім. Я, дарэчы, ніколі ў тэрарыю не гуляла, таму для мяне будзе нават цікава. Так, паехалі. Ей. Ці будзе ў нас другі ўзровень? Не, не будзе. Ну, добра. Всё. Трымай. Я выпадкова праліў сабе гарачы суп на ногі. Не. Окей. Гэта нешта палячыць. Трымай. Хоба. О, моя крама стала больш папулярная. Вельмі баліць галава, я не магу праз гэта уснуць. Ці ёсць у вас нейкае зелле, якое мне дапаможа? Блін. Ну, мы можам ёй, канешне, дасці гэтае атруту, але мне падаецца, яна не набудзе атруту. Гэта, напэўна, зноў хілка. Трымай. Всё? Спунькаць? Окей. Спунькаць, дык спунькаць. Вам, дарэчы, ці чутно гук у гульні? Ён такі даволі важны, тут чыловы. Спунькаць. Вось, тут цудоўная музыка на фоне грае. Таму, калі вам не чутно, я зраблю трошкі гучней. Так, ой, колькі у нас усяго на гэта навырастала. Матка боска. Гук чутны, але гэта не гача. Ну, так ладно, нічога не гача. Толькі гача-гача. Ой, нам гэты чараўнік прыйшоў. Вітаю. Я бачу, ты нядаўна адкрыўся. Я таксама алхімік. Я просто тутачкі прыездам. Я збіраю інгрэдыенты і гандлюю алхімічным абсталяваннем. Вось і вырашыў заглянуць. Я зараз налегке, як гэта перакласці. Я зараз, ну, у мяне няма шмат чаго з сабой, таму у мяне толькі зачараваная папера. Гэта калі трэба расшырыць сваю кнігу рэцэптаў. Так, мне трэба
Покажи. О, 200. Ну, давайте за 200 набудем. Потому что далей яна будзе больш гэта дарагая. Найс. Старгаваліся. Круто. По чараўніку бачна, што чыста. Трэба калісьці гэта набыць файтинг пажожы і ўключыць гачу. Вось гэта я разумею калаба стагоддзя. Добра. Бай-бай. Можам гэты ўзровень, дарэчы, падняць. Такога раней не было. Так. Можам радыус на мапе памяняць. Я зараз зразумела, што я шкарпэткі на выварат апранула. Всё, я не магу стрыміць, пакуль не апрану нармальна шкарпэткі. Праблемы багем. Чамусьці толькі адну шкарпэтку няправільна апранула, другую правільна. Так спяшалася пастрыміць. Дарэчы, я ўжо гэта пахвалюся шкарпэткай. Гэта шкарпэтка, сала і цыбулька. Не, гэта хлебушак. Хлебчык, цыбулька і сала. Не, дранікі і смятанка, канешне. Ось, дарэчы, трэба папрасіць маму, каб мне прыслала дранікі і смятанка, таму што яны ў мяне засталіся ў Беларусі. Я сумую, капец па сваім... Ну, не толькі па шкарпэткам, канешне, шмат па каму сумую, але шкарпэткі гэта святое. Так, ну давайте... Ось, няхай бонусы будуць. Ей! Мы скончылі першую главу. Так, мяне амаль схапілі стражнікі, але я збегла. Разумею. Найс, лайк, падабайка. Але я збегла. А праўда, толькі пакуль вырывалася, мяне знатна пабілі. Не даш чаго-небудзь, каб падлячыцца. Спадарыня, для цябе увогуле бясплатна. Дапамога ўсім ахвярам рэжыма бясплатна. З вечара ў дарогу Франя назбірала янкатарахоў. Хлеб, цыбулю, сала. Так, пагналі. Трымай, Сонейка. Всё, яна шчаслівенькая. Мне патрэбна атрута. Хачу атруціць аднаго пацука, які не трымае. Ага. Вось, яна хоча атруціць нейкага чалавека. Мы можам ёй адмовіць, дарэчы, каб яна нікога не атруціла. Давайце зробім гэту добрую справу. І мы не дамо ёй атруту. Мы добрыя. Мне трэба атруціць пацукоў. Без праблемаў. Што на карт-бланша? Можна хаць... Ну, калі будзеце кідаць карт-бланшы, гэта можна, але я думала, што хаця б на гэтым стрыме у мяне тут будзе дыктатура. Давай яшчэ на... Ну, добра, ўжо калі распачалі. Давай пра надвор'е. Найс. Прадаем. Ой, грыбнік прыйшоў. Як прыемна бачыць новыя твары ў нашай глушы. Мне здаецца, што ты новы алхімік. Цудоўна, а я туташні грыбнік мясцовы. Калі ўжо ты алхімік, то павінны ведаць, разбірацца ў добрых інгрэдыентах. Я тут прынёс трошкі грыбочкаў. Хочаш? Грыбочак. Давай. Ось, тут нейкі шалёны грыб. Трэба, вось, можам паглядзець, які ў іх шлях. Ось, у нас такіх, дарэчы, грыбоў няма. Давайце возьмем.
З кожным разам у них будзе ўсё больш дарагія інгрэдыенты, таму трэба закупацца, пакуль ёсць магчымасць. Всё. А трэба было гэта старгавацца. Але окей. Всё. Мне трэба зелле, якім можна будзе вывесці гэтых... Божачкі, я ўжо забылася. Добра, і хай таракана будзем трасяніць. Клапоў і іншых гэтых насякомых. Яна даплаціць, калі там будзе серная полка, серная палічка ці як. Так. Што гэта? У мяне ўвогуле... вось, у мяне ёсць такое. Мне патрэбна, значыцца, атрута. Вітанкі, Гомзік, дарэчы. Толькі што твой інтэрнэт адваліўся. Ну вось, кажу, напэўна, гэта праклён мой перайшоў на цябе. О, хто закінуў? Хедхампер. Закінуў лапкавы магнат. Я зразумела. Супер расцяжачка гэта іспыт, які вось я дадала спецыяльна для гэтага стрыма. Звычайна расцяжачка гэта я трошкі парухаюся, а супер расцяжачка гэта я напрыканцы стрыма уключаю джаз-дэнс і танчу. Як мінімум адзін танец. Калі будзеце настойваць, мабыць, і 2. Вось. Таму што гэтая багема ўвесь дзень сядзіць на срацы, і ёй трэба рухацца. І ўвогуле ўжо у сваю сукенку ільняной амаль не ўлажу. Трэба нешта з гэтым рабіць. Таму будзем мяне прымушаць рухацца. Так, добранька. Спадарыня хоча атруту, значыцца, будзе атрута. Ёй патрэбна ось гэтая халера, каб там была. Нам нешта трэба, чтобы ішло ўніз. Уніз у нас ідзе... Шо стрымлаб? Зноўку. Гэта ва ўсіх. Гэта сёння у мяне стрымлаб зноўку аднавіўся, а гэта значыць толькі адно, што стрыму каб з датам, што ён не захоча нармальна стрыміць. Я не разумею, я ўжо і налада паставіла тыя самыя, што мінулым разам, калі ў мяне ўсё гэта правісала, каб не правісала, але гэтым разам яму нават вось такі расклад не падабаецца, і у мяне гэта няма ідэі, што за халера. Ну, я ўжо кажу, хутчэй за ўсё, у наступным годзе буду стрыміць праз ОБС. Наконт завтрашняга хайпавала, але, напэўна, недастаткова. Можаш у чаце пахайпаваць. На тваім жа канале будзем стрыміць. Так, гэта у нас што? Серная полка. Всё правільна. Пагналі. Нормально. Так. Варым. Ей. Вывучэнне новага. Так. Гэта мы зарана. Ну... Няхай так будзе. Пыщ. Найс. Всё, скончылі. Ну, толькі не скажы мне, што табе не трэба. О! Прадаем. Што там з дэнсам? Вы што, ўжо назбіралі? Мне здаецца, вы не назбіралі, таму нічога не будзе пакуль што. Дарэчы, так, рэальна, вокладка ў стрыма
у нашага, які будзе, яна бамбічная проста, ачмурэнная. Трэба 5 гэтых 5000, але больш за 2000 ніхто не можа закінуць. Гэта каб вы тут кааперироваліся, а не проста каб адзін магнат усё кідануў. Так, яго замучу панос. Ёсць нешта такое. Ну ўсё, табе трэба гэта на лапкі развесці іншых магнатаў. Усё кінуў, ва-банк пайшоў. Ну ўжо 3 у нас тысячы напісана ў мяне назбірана. Нам засталося 2. Хто у нас яшчэ лапкавы магнат? У каго можа быць 2000? Хтосьці дакладна нешта хваліўся мне пазаўчора, што шмат лапак. Трэба, каб усе скінулі, каб было напружванне. Заўтра, не заўтра, а у аўторак на стрыме. Уже не разведзеш лапкі. Ну, няхай у цябе хаця будуць. Паглядзім, мабыць, яшчэ хтосьці прыйдзе. Я спецыяльна зрабіла, каб гэта было 5000, каб гэта было складана накінуць. Так. Нам трэба нешта палячыцца, напэўна. Не, танчыць я буду сёння. Вось, на аўторак я проста прапаноўваю, каб лапкі былі, гартаваць лапкі, таму што у аўторак будзе стрым па Dragon Age, і гэта будзе канцоўка гульні, хутчэй за ўсё, і там будуць выбары усялякія, напэўна, хтосьці з чаціку захоча. Карт-бланш накідаць. Так, добра, нам трэба нешта напалячыцца. Так, што у нас там у зёлкі? За зёлкі. Так. Тэрарыя. Не, нармальна у нас пакуль што. Можам скарыстацца рэцэптам. Трымай. Падаецца, я нешта не тое з'еў, і цяпер у мяне моцна дужа баліць жывот, а яшчэ газы. Я памру? Мабыць, хто-небудзь мяне выратуе. Нармальна, не памрэш, все будзе цудоўна. Глядзі, оба. Адзін алхімік прадаў мне зелле, пасля якога стаў балець. Чаму ва ўсіх гэты панос? Гэта я навяла на ўсіх панос. Наваражыла, блін, панос на ўвесь горад. Трэба дабіць Dragon Age, скінуць сябе кайданы сейваў. А вось, ну нібыта так, але калі мы будзем праходзіць яшчэ Awakening, вось, то мы не скінем яшчэ хутка сябе гэтыя кайданы халерныя. Вось, вітанкі антаганістка, дарэчы. То бок, проста так мы не скончым. Нам яшчэ гэта сраці. Як мінімум некалькі стрымоў нам засталося у Dragon Age. Хаця я, напэўна, кіну на галасавалку, ці ўвогуле мы будзем праходзіць Awakening, таму што, ну, ёсць жа такая опцыя не праходзіць. Вось. Таму магчымасць будзе. Аматарка кайданаў. Ну я ж Беларусі, я люблю пакутваць. Што я магу сказаць? Ну і аматарка кайданаў. Ага, да, я зразумела, пра што жарцік, ну там это самае. Я не адмоўлюся. Вось, завтрашні стрым запланаваны, вокладку ўжо можна пабачыць на ютубе на старонках у твіт. Так, дарэчы, вось, хайпуем.
Стрым, канешне, зараз цудоўна ідзе, ну як бы цудоўна, калі б Streamlabs мне ўсё не засраў. Вось, а ўжо заўтра на канале Вер па-беларуску я буду стрыміць разам. О магад! З гомзікам. Вітаю, вітаю, котка сям'і, мур-мур-мур. Вялікі дзякуй, Гомзік, за падарункавы саб. Я б тебе і так бы прарэкламіла, я ж был на гэтым стрыме. Так, давайте... А, у нас новы ўзровень, дарэчы. Так. Мгм. Всё. Не, давайте захаваемся. Карацей, шчыра, я не дужа хачу гуляць зноў у Dragon Age Origins, таму што яна мяне гэта ўжо задзеўбла, але калі будзем праходзіць далей Awakening там і астатнія DLC, калі вам цікава, мабыць, напэўна, нават не ўсе, хто гуляў, прайшлі гэта ўсё, то мы яшчэ як мінімум на стрыму 5 там контенту будзе. Як жа голыя мужики. Ну так, я згодна. Дзеля голых мужикоў можна і папакутаваць. Так, давайте адразу у наш агарод. Пагналі. О, голы мужик, гэта Альгерт! Спадарства, гэта наш Альгерт прыйшоў. Скриншотик. Наш Альгерт прыйшоў, вы глядзіце на яго у гэтым парадным, не голы. О магад. Альгерт. Што ты прадаеш? Ён мінералы і крышталі прадае. О, нічога сабе. Гэта нешта на багацкам. Але ў мяне няма грошай, выбачай. Я бедная, капец. Я ўсё прасрала. Выбачай, Альгерт, наступным разам. О, вы хто? Так, я баявы маг, і пасля бойкі мне часта трэба залечваць свае раны, каб аднавіць свае сілы. Я думаю, у цябе ёсць грош. Я табе лясну самае дарагое зелля, якое толькі магчыма. Таму што чаму халера і не? Магу дазволіць сабе. Так. Ага. Лячылка. А, лячылка яно тут. Вось. Жыццяліст. Что-нибудь. Ага, террария. Добре, возьмем террарию. Ой, не. Ось так. І пакуль паварым вось таким чынам. Ага, а цяпер дадамо... Блін, не. Нам патрэбны вось. Водоквет. Зараз развядзем на грошыкі яе. Паспрабуй не набыць толькі.
Блін, не развядзем. Не, ну я упэўненая жанчына. Я развяду на грошы. Так. Что тут уверх ідзе? Не, не, не. Нешта ж ішло наверх. Ты не. Ось ты наверх ідзеш. Блін, ну гэта занадта рызыкоўна. Нормально. Сойдзеце. Гуляць у гэта вось такім чынам. Зараз будзем варыць новае зелле, я патлумачу. Так, пакуль што мы прадаем. Ага, можам зрабіць нешта больш моцнае, але окей. Зброя. Давай, оба. Нормально. Трымай. Так. Толькі не кажыце, што вы ўжо назбіралі лапак. Прыйшоў, значыцца, я ў клуб. Бачу дзяўчыну прыгожа, яна кажа, за 2 касара зроблю ўсё, што пажадаеш. Я кідаю гаманіць на стол, уключаю свае старыя матаролі відыгачы. Капец вы шалёныя. Ну, давайте я напрыканцы стрэма гэта зраблю, таму што мне трэба будзе ўключаць іншую гульню, тут паварочваць сабе гэта асвятленне, каб вы ўсё бачылі добренька. Дамовіліся? Я не забудуся, чесна. Капец вы, конечно, шалёныя. Блін, я, напэўна, скіпанула. Добра. Карацей, кажа алхімік, мне патрэбны нейкія зеллі, якія спатрэбяцца на паляванне. А што табе можа спатрэбіцца на паляванні? Можа, у зёлкі моца, напэўна. Ёсць зёлкі моц, зелля. Таму нам патрэбна нешта, што ідзе ўніз. Тэрарыя. Хоба. Вось, карацей, нам трэба па замове зразумець, што чалавеку патрэбна. Потым мы ідзем у сваю лабу і нам трэба зварыць зелле. Вяртайся на месца. Вось, як зразумець, якое зелле мы варым? У кожнага з кветак, увогуле, з зёлак ёсць такі вось шлях, які ён вось ідзе па мапе зёлак і зеляў. Вось, нам трэба стварыць пэўны шлях, які ідзе да таго ці іншага зелля вось на гэтай мапе. Вось, і такім чынам мы атрымліваем нейкае зелле. Тое ці іншае. Так. Вось, зараз мы прасунуліся ніжэй. Так, не. Што там унізноўку ідзе? Ага, тэрарыя. Добра. Тут нейкі гэты вадаварот. Давайте паспрабуем. Зробіць усё, што зробіць, няхай скрадзе RTX 4090. Ой. Не, ну я б не адмовілася ад таго, каб у мяне зненадку з'явіўся RTX 4090, але, напэўна, хату я спалю сабе. Такім чынам. Так. Зараз тэрара ў нас ідзе ў прамысловых колькасцях, маштабах. Блін, ну давай. Оба. Пагнали. Зелье моцы. Заўважце, сам гэтым
пачаў казаць. Так, давайте завершым зелье. Я спадзяюся, гэта тое, што ты хочаш. Так, яму падабаецца. Цудоўна. Ей, мы сталі больш папулярныя. Вітай, ёсць жаданне пракупіць якіх-небудзь грыбоў? Падмігвае, падміргвае. Падміргваем. Падміргвае іншым вокам. Дык гэта, грыбочкі выраць будзем. Ай. Ну так, вядома, у Польшах трэба грэць, таму што гэта ж праўду кажуць дзярж СМІ, што мы тут паміраем без расійскага газу. Так, такога грыбочка ў мяне яшчэ не было. І гэта мне падабаецца. Няхай будзе. І такі няхай будзе. Тык. Бяры. Я зноў не патаргавалася. Забываюся, капец, як у жыцці. Вось рэальна. Всё. О, ідзе. Алхімік, дай мне якую-небудзь лячылку. Учора ноччу мне адзін ліхадзей ляснуў гэтай стрэлам плячо. Рана не дужа моцная, сур'ёзная, але мне хочацца як мага хутчэй вернуцца ў строй і не ляжаць месяц на гэтай ложку. Боже, складана капец. Так, ну, напэўна, у цябе ёсць грошы, калі што, мы паспрабуем развесці. Так, нам трэба нейкае больш моцнае зелля. Так, террария. И здесь до тепла, коли запускается, забирается Android Studio. Напэўна. Хутчэй за ўсё. Так, водоквет. Да сколькі стрым? Ну, я не ведаю. Напэўна, я не збіраюся стрыміць дужа. Я збіралася сёння пачыліць. Таму, напэўна, яшчэ гадзінку я пастрымлю, а потым буду танчыць. Я неяк не збіралася сёння нашмат. Прыкра, канешне, што ось столькі часу нас аднялі тэхнічныя праблемы. Вось. Карацей, гадзінка, ну максімум 1,5 гадзінкі і пайду таксама спаць. Хаця як спаць? Гэта я вам кажу, што спаць. Вось. Але насамрэч я пайду калібравацца з гомзікам да наступнага стрыма, які заўтра. Таму што гэта ён у мяне быў у госціках на канале. Дарэчы, калі вам цікава, то можете паглядзець запісы стрымоў. Ёсць на маім YouTube-канале. Мабыць, вам цікава. Калі вы там нешта прапускаеце і ці хочаце паглядзець старыя крынжовыя запісы, то калі ласачка на YouTube. Спасылачка ёсць у мяне тут на Твічы. Так. Так. Не, ну гэта будзе занадта багацкі. Вось тэрарыя цудоўна. Блін. Ось. Вадзічка нам патрэбная для таго, каб трошки ад'ехаць назад у гару. Ці ўніз, як гледзячы, якое зелле. Всё, скончылі. Толькі не кажу, што няма грошай. Найс. Трымай. Вадзічка, ужо набілі супер расцяжку. Так, ты не паспеў прыйсці.
Калібравацца гэта збірацца ў мегагомзік. Так. Капец, ты зараз людзей нахайпіш на нейкую парнуху, а мы там будзем проста размініраваць бомбу. Гэта будзе false advertisement. Пасадзяць свае ж гледачы. Всё, краш прыйшоў. А позна, позна, ўжо ўсё пабачыў. Зараз пытанняшкі распачнуцца. Мне патрэбны моцная трута. Ён хоча зноўку кагосьці забіць. Ідзі ты ў дупу. Мне здаецца, што гародніна на маім агародзе неяк значна гэта памелела. О, можна зрабіць. Мы зараз зробім зелле, якое робіць гэтыя прадметы вялікімі. Дужа зручнае зелле будзе, напэўна. Карыстацца папулярнасцю павінна. Так, куды б яшчэ тут даехаць можна? О, жыццяліст. Так. Цяпер нам трэба ўнізе нешта паглядзець. Небяспечна, небяспечна. Вось калі наехаць на усялякія вось гэтыя косткі, то мы страцім увогуле свае інгрэдыенты і нічога не зварым. Таму трэба дужа асцярожна. Блин. Ну давай вот вось гэта. Гэта будзе больш бяспечны варыянт. Закинем. Так. Поехали. Цяпер нам трэба направо. Право поехали. Водоквет. Ось яно. Яшчэ один водоквет. Забываюся. Трэба ўкінуць. Такі я сабе алхімік. О, небяспечна, небяспечна. Мо яшчэ? Є. Так, захаваць рэцэпт. Так. Всё. Цудоўна. Пайшлі любошчы са стрымлапсам. Напэўна, ўсё наблытаў, можа не выеме. Ніхто не даваў, але срака дакладна была. Што? Что там за срака? Я вспомнила, так, реально. У нас же была срака з гэтым. З удавой. Так, трымай. Нічога сабе. Трымай.
У гарах здарыўся абвал, і тунэль, які вёў у маю вёску, аказаўся завалены. Як дабрацца да хаты? Нам трэба ёй зелле моцы. Што вы там плануеце на стрым? Так, зелля моцы у нас уже было, дарэчы. А мы захавалі яго ці не? Не, мы яго не захавалі. Ну, канешне, блін, зноў трэба. Давайте. Трэба нешта ўніз, уніз, уніз, каб ехаць. Тэрарыі. Гэта, дарэчы, гэта небяспечны момант, таму што я на стрым нават яшчэ не раздрукавала паперкі, якія патрэбныя. А адказнасць. Блін. Матка боска, які там азадак, вядома, чаму у Гомзіка пасля гэтага ўсяго такі МП да калабаў, ну. Але гэта будзе не Overwatch, мне здаецца, там срака адзіная, якая будзе, гэта срака, якая будзе гарэць. Ад таго, што я нічога не разумею, што адбываецца, а... Так, зелле яшчэ адно. Давай. Водоцвет, водоквет. О, водичка. Блин, не туды. Ну, добра. Захаваем. Скончили. Там, калі Богема не раскіне мазгамі, раскіне мазгамі я. Так, толькі у прамым сэнсе. Гэта зелле моцы, яно табе не патрэбнае? Так, стапэ, а што табе тады патрэбнае? Халера. Я не разумею тады. Гэта зелле моцы. Як тады табе вернуцца? Зелле розуму. А мне здаецца, такога няма. Ха. Ну, халера яго ведаю. Я, напэўна, адмоўлюся. Гомзік усіх падмануў, напісаў у Мастадоне, што тут будзе Just Dance, а тут Just Cooking. Будзе! Ты тут прарэкламаваў. Будзе Just Dance, але трошкі пазней я хачу дагуляць у Bushcraft. І будзе Just Dance. Мы дамовіліся. Гэта ён вас спакусіў на тое, каб вы прыйшлі на стрым і глядзелі, як я тут чылю з зеллямі. Ось. Так, а што тут за... А, тут гэта квесты. Так, гэта мы скончылі. Што ў нас тут? Можна стварыць зелле з 2 рознымі эфектамі? Ого, я нават не ведала, што так можна. А чмурэць. Зелле спрытнасці. А не, гэта не спрытнасці, а лоўкасці і хуткасці. Окей. Ха! Вось яно як гэты панос навесці. Трэба дадатковы эфект ляснуць. Цікава, а зелля паноса ввогуле можна зрабіць? Зелля здароўя, зелля маны. А, ну да. Так, о! Вітаю! Я гандляр-вандровец. Я праходзіў праз вашу краму і вырашыў завітаць. Я думаю, што ў мяне знойдзецца нешта зручнае, нешта патрэбнае, да і скупіць нейкія тавары я не супраць. Пагандлюем? Ну, давай. Так, я не спецыялізуюсь на якіх-небудзь дакладных таварах. Я вандрую па гарадам і вёскам
нешта купляю, нешта перапрадаю. Окей. Ой, тут ёсць зноўку старонка, але нам пакуль што старонкі не патрэбны. Тут ёсць нейкі ледафрукт. Ёсць нейкая путарасль. Давайце возьмем, выглядае цікава. І гэты ледафрукт. І не, нешта занадта ўсяго. Вось гэта я возьму. І добра, давайце вадзічка. Дзякуй за вадзічку, дарэчы. Так. Я, дарэчы, з мастадонам я ўрэшце зарэгалася, але нешта ў мяне не хапае часу на яго, на жаль. Я пакуль папрацую па працы сваёй увесь дзень, то мне не хочется соцсетки открывать, потому что у меня праца звязаная с соцсетками. И я просто хочу зачыніць, не глядзець да раніцы. Неяк дрэнная сабе працу абрала. Кшталту здавалася, што буду працаваць тым, што мне падабаецца, а ў выніку не магу глядзець на тое, што падабаецца ўвечары. Так. Ага, згандляваліся. Ага. Самы разумны, пакуль усе выдаткоўвалі лапкі на вадзічку, назбіраў на шыкоўныя танцы. Ну, хто самы разумны? О, мне патрэбна зелле, якое дапаможа гэта... А, у яе пажарышча ў хаце ці ў полі. Нармальна, у мяне ёсць. Трымаю. Трымай. Я хачу нейкае зелле, якое ўзмоцніць мяне ў бойцы. Я хачу быць яшчэ больш моцнай і хуткай. Так, мы можам зрабіць і яе моцнай і хуткай, дарэчы. Толькі гэта нам прыйдзецца напакутаваць значна. Так. Не. Так. Нават заданаціў, каб лапкі на танцы атрымаць. Капец, то бок, пачакай, калі ты данаціш, то ты атрымліваеш больш лапак? Я не ведала, што так можна. Што за абуз. Так, хуткасць у нас у версе. Нам прыйдзецца ляцець ажно вось сюды. Чмурэць. Ну, пагналі. Што тут у нас? Угару нас перакіне. Што, нічога няма? Мы можам вадзічкай скарыстацца, дарэчы. Я забылася, што так можна. Хоба. Найс. Так. Што тут у версі нас? Ага. Хоп. Так, яшчэ вадзічка. Дзякуй за вадзічку. Капец ты, канешне. Бачыш мэту, не бачыш гэтых прыпынкаў. Ай, блін, не туды. Ну, а ніякіх перашкод. Забылася на слова перашкоды. Дзякуй вялікі. Так. Капец, як нам даехаць да той хуткасці?
хуткасці цяпер. Ага. Далей. Закидываем. Ага. Найс. Вітаночки. Вітаночки, Тімон. Локі, певно, хоче, каб богема напілася води перед танцями. Ну, люди любять, коли я пакутую. Тому чому ні? Каб у мяне гэтая вадзічка ў маім жываце булькала. Ай, не даробім да ідэалу. Хаця мы можам паспрабаваць. Вадзічка, вадзічка, вадзічка. Ну, тут зусім трошачкі засталося. Ну, гульня. Гэта ўсё на перфекцыяністаў разлічана. На. Ай, халера з ім. Адчакайце, а чаму яно толькі хуткасці? А, все нормально. Яно і хуткасці, і моцнасці. Нормально. Да не, там у гульні вадзічка была, вось я і прынёс. А, дзякуй вялікі. Так, зараз я... Ось, ось. Прадаем. Эльфійка прыйшла, але мы пакуль што... У нас расцяжачка ўжо. Разбэсціліся тут. Можна яшчэ было памяшаць і вадзічкай даліць уніз. Ай, я лепшы вораг добрага, таму да халеры і так нармальна, і так сойдзе. Шкодніцкі план. Добра, расцяжачка, гэта я проста трошачкі рухаюся, каб у мяне гэта срака не адвалілася і не зрабілася квадратнай чатырохкутнікам, таму што пакуль я сяджу, я працую, сяджу, стрымлю, сяджу. Трэба трошачкі рухацца. І вам таксама раю. Вось. Калі мне даюць вадзічку, калі у вас ёсць магчымасць, вы таксама піце вадзічку і рухайцеся трошкі. Гэта у нас... Гэта у нас залажы. А што мне адной пакутваць? Ці віскарык. Ты зараз віскарык п'еш? Чацвер на двары. Сіні чацвер. Дарэчы, а можа хочаш гэта ляснуць чаго-небудзь, пакуль мы будзем стрыміць, ці гэта ў VR не супер? Нязручна будзе. Пасля танцаў? А пасля якіх? А падрабязнасці можна? Ці як? В любым стане можаш увяр. Цудоўна, цудоўна. Трэба сінячыць. Тады я не п'ю, дарэчы, але магу ўзяць нешта сабе такое больш-менш лёгенькае, таму што мяне ўсё адно ад нейкага півасу цяпер унясе, бо я кінула піць. Хіп-хоп, вау, круто! Гэта ачмурэць як складана. Я, дарэчы, дуже люблю танцы. Вось я замовіла
замовіла. Дазволіла вам замовіць танцы ў Just Dance, але я танчу, я жудасна танчу, я дрэнна танчу. Таму я дуже люблю сярэднявечныя танцы, таму што там асабліва не трэба вось гэтыя рухі, каб яны былі вытанчанымі і цудоўнымі. Ты проста рухаешся, там бадзяешся трошкі пад музыку, і ты цудоўны, ты неверагодны. Вось, а на жаль, у іншых жанрах, у іншых напрамках гэта не працуе. Вось толькі ў сярэднявечных. Ты жывы, ты яшчэ не ляснуўся галавой уніз. Супер, супер, усё ідзе па плане. О, все, добра, трошки патрэнілася. І нагу сюды. Все, можна зноў сидзець. Так, што нам патрэбна? Ага, вітанкі, Эльфійка. Прывітанне, алхімік. Не жадаеш папоўніць свае запасы зёлак? Дарэчы, у мяне ёсць адна просьба. Мне бы спатрэбілася адно з тваіх зелей. О, якое? Што ты можаш мне прадасці? Мяне збольшага хапае ўсяго. Давай. Пра алхімію пагутарым. Нормально, старгаваліся. Голхастрым звяр. Ну гэта можна. Так, якое зелле? Бачыш, у адным з месцаў, дзе я раней збірала інгрэдыенты, амаль нічога не расце. Кусцікі адрастаюць дужа-дужа не быстра, не хутка, павольна. Я думала, можа, зробіш нейкае зелле, якое паскорыць іх рост. Тады я б магла прыносіць табе яшчэ больш разнастайных зёлак. Цудоўна. Гэта нармальная прапанова. Штосьці небяспечнае. Я не ведаю, ці можна. Я неяк не цікавілася, таму што я ж безалкагольная паненка. Паліць, напэўна, калі з вэйпа можна, таму што мы палілі на калабным стрыме з табой, а ці бухаць можна, я не ведаю. Ютуб і горшае бачыў, па-першае, па-другое, табе ж не абавязкова піць з звычайных бутэлек. Вось, дарэчы, вось, лайфхуцк, як кажуць у мяне ў вёсцы. Вось, проста бярэш цудоўны гэты гліняны келіх і п'еш. І ты цудоўны. Так, нам патрэбнае зелле, якое... Ага, пра рост зёлак. Так, у нас яно ёсць. Ага. Трымай. Вось, ёй падабаецца. Дамо. Усе празрыстыя, ну вось. Да нас прыйшоў вядзьмар. Вядзьмар да нас прыйшоў з гаспадарства. Наконт Твіча наадварот не ўпэўнены, бачу, што хаваць звычайна. Да нас вядзьмар прыйшоў з гаспадарства. Вітаю, алхімік. Дапамажы мне, калі ласка, папоўніць мае запасы зелей. У мяне было кое-чаго з сабой, але паляванне выдалася дзікім. І мне прыйшлося выпіць усё, што было. Мне патрэбна зелле, якое паскарае загаенне ран.
пожадана не дуже токсичная. Ты паляўнічы? Так. Ось толькі я палюю не на звярушак і не на а на тролей, ограў і вурдалакаў розных. На гарпі часам бывае. Агулам прыходзіцца мець справу з усякай фантастычнай дзічу. Фантастычнай дзічу. Затое плацяць добра. Twitch streamers are allowed to drink alcohol during their streams as long as they are of the legal drinking age of their respective... Карацей, мы ўжо старыя, нам можна, нам дазваляе стрым. Да вы из Англии. Все, давайте зробім нашаму цудоўнаму пану Ведзьмару ачмурэнае зелье. Так. Так. Цяперака нам трэба пайсці направо. Гэта у нас водоквет. Нешта я намуціла не тое. Блин. Не, напэўна, не атрымаецца. Я трошки... А можа, атрымаецца. Так. Калі ласка. Не? Халера, яно не... Добра. Водичка цяне зеле да старт. Так, я памятаю. Просто я не заўсёды... Карацей, я забываюся на гэты шлях, які застаецца праз папярэднія зёлкі. На ютубе такія трэш-стрымы адбываліся, што гамон, як гэта згомлю, што дзяўчыне твар аб стол разбіў, ён жа амаль усе свае трэш-стрымы раскрывуціў там. Што? Так, я ведаю, я ўжо рабіла гэта трэцяга ўзроўню, але гэта было не зелле здароўя, таму я хачу проста Ведзьмару зрабіць чмурэннае зелле. Каб вось дакладна было на 10 з 10. Так, треба закинуть. Так. Давай. Ну що ти, ну? Не, може водички долить і буде ок. Водичка топ. Нормально. Живем.
Нават захаваю гэты рэцэпт. Цудоўна. Ўсё, гаспадар Вядзьмар, гані свае грошыкі. Мы яшчэ гэта старгуемся. Так, алхімія лёгка. Самая лёгкая. Самая лёгкая гэта тэма у Ведзьмара гэта алкаголь. Гэта ён павінны мне заплаціць манетай. Вось, дарэчы, гэтых тэм для таргоў не было раней. Таму гэта файна. Ось, я палепшу свае магчымасці і давайце на лёгкім узроўні пра алхімію паразмаўляем, пра ягоныя зёлкі, зеллі вядзьмарскія дамо. Ведьмару заплатите. Чацвёртай тэмы не было. Яны зачыненыя ў версе. Таму не ведаю, але Геральта кніга, здаецца, алкаш. Так, амаль у першай, не падаецца, главе ён там ужо бухае нешта. Там літаральна ён бухае таксама. Там яго запыталі, ці можна ў ягоным тым, хто там з вядзьмароў, ці можна бухаць, ён адразу сказаў, што так, канешне, можна го бухаць. Так, я адкрыла? Блін, я не заўважыла. Капец. Вось мы ніколі не даведаемся, што больш важна. Жанчына, напэўна. У мяне баліць срака. Чаму? Не маю паняцця. А трэба падлячыць. Можа, ёсць нейкая мазь. Ой, ну, з кім не бывае. З усімі намі. Гэта моцнае зелле я не прадала, я іншае прадала. Так, я хочу загрузиться. Блин. Не. Добре, не буду сейф скавить. Так, что там у нас от сраки? Вибачаюся за мінус вуша. Що там у нас допоможе з сракою? Ну, напевно, просто ляцюрка, звичайно, допоможе. Тому хоба. Що там? О, ты можешь набыть самое якостное. Цудоўна. Не ведьмару, дык табе. Ну, могла бы 300 бакс дасці. О, растяжечка. Давай я продам ужо зелье для фістингу і разберемся. Так, яна першай эмоцыі, потым алкаголь, надвор'е і ежа. Давайте ў ежу паспрабуем, што мы не гэта. Я за ежу магу размаўляць. Ёк твою налево. Мне падаецца, нешта не дужа файна ў мяне атрымліваецца. Нешта дрэнна больш стала. Я згубіла сваё крэсіва, не магу развесці вогнішча ў печы. Можа быць... так, у нас гэта... Можа, нешта ёсць на замену. Так, давайте расцяжачку зраблю. Ну, я ў жыцці таксама не умею таргавацца.
Ну, ввогуле 0. Скіл абсалютна нулявы ў мяне у тым, каб таргавацца. Я калі бачу людзей, якія таргуюцца, я проста гляджу на них такая: «О, гэта што за магія ўвогуле?» Для мяне немагчымы ўзровень. Магло быць і горш. Ну, напэўна, горш ужо быць не магло, але дзякуй за за добрыя словы. Спадзяюся, яна нам на Google мапах хаця б паставіць 10 з 10 ці там 5 зорачак. Ой. Як у вас, дарэчы, справы? Распавядзіце, а то я тут адна трынжу пра свае справы. Можа, вы таксама паенчыць хочаце, я дазваляю. Гэта ты ўсё дзяцінства з бацькамі па камаруцы і цягалася. Ой, не, я цягалася яшчэ горш. Я ўвогуле з Каменскага раёна Брэсцкай вобласці. Я не кожнае выходнае, але мы часта з маці ездзілі у Берасці, і там шмат, ну, як мінімум па 2 рынках мы рэгулярна ходзілі, і я цягалася, таму вы мне тут камароўкай мяне не пужайце. У Берасці ёсць гэты калгасны рынак, ён не горш за камароўку. Там, мабыць, яшчэ і больш можна. Хаця, добра, камароўка яна больш, але там, калі ты малы, што адно, што другое. Але ўсё адно не навучылася таргавацца. Кшталтую, ну немагчыма. Я глядзела, як гэта робіць мама, але 0 навыкаў, ну, скілоў. Ніякіх. Так, нам трэба вогнішча. У нас мы ўжо варылі, так, у нас ёсць зелле вогнішча, так. Можам паспрабаваць зрабіць ідэальнае. Пуф. Так. Цяперака нам трэба нешта, што ідзе наверх. Мо гэта нармальна будзе, паспрабуем хаця б. Цікава, гэта можна закінуць? Не, нельга гэта закінуць. Блін, ну, хутчэй за ўсё не атрымаецца, канешне. Ай, добра, не буду мучыцца. Трымай. У выходнай дзверы майго дома зламаўся замок. Як жа мне цяпер трапіць у хату? Можа, ёсць спосаб? Кабзда, які спосаб? Гэта зелле моцы? Не, зелле розуму? Ёсць зелле ўзрыва. Вось што патрэбна было той дзяўчыне, якая згубілася і не магла трапіць да хаты. Ну, окей, будзем ведаць. Паліць дзверы, да ўсё там. О, дарэчы, можна паспрабаваць ёй зелле агню прадасці зараз. Чаму можам сабе дазволіць? У нас пакуль што інгрэдыентаў дастаткова. Не, ёй не спадабалася.
Ай, ну і твае праблемы. Гэта была цудоўная прапанова. Ты проста не разумееш мой геніяльную маю прапанову, мой супер ідэю. Я недапаняты геній. Вось гэты грыб ідэальна, але мне так не хочацца яго марнаваць. Няхай пакуль што па класіцы пойдзем па тым, што ў нас да халеры. Так. Зламаць замок, не бахнуць хату, так. Ну вось не хоча яна бахаць хату, я прапаноўвала. Не разумее яна. Добра, давайте грыбочки ператрэм. Ей. О. Не-не-не-не. Так. Теперь осторожненько. Оба. Так, будет нормально. И уверх нечто. Ось. Ось, что идет вверх. Ну. Нормально. Сойдзе. Я лічу, што амаль ідэальна. Ачмурэнна. Добрый вечер, Гуман Лайф. Вітаю на стрыме. Так, зелье взрыва. Найс. Супер, мега алхимик. Бачишь этой ручки? Это ручки гениального алхимика, амаль Северус Снейп. Давайте яшчэ старгуемся. Але за бухло размаўляць не будзем. Давайте пра багацце. Пра багацце лёгка. Найс. Ось. Калі не будзем жаднічаць, то зажывем. Яшчэ нормально. Все, можна спунькаць. Спунькаем. Добрага вечара. Вітаю на стрыме. Так. Захаваем. Ну і пайшлі паглядзім, што там у нас у нашым агародзікі. Ой, навырастала ўсяго, але, напэўна, замала. У нас трошкі нашыя запасы сыходзяць. О! Чараўнік прыйшоў. Трэба модзе на слова ачмурэна. Напэўна, мне здаецца, сапраўды трэба. Нешта прыдумаем. Так. Вітаю, калега. Ну што, цвіце справа? Квітнее? Так. У цябе ёсць крама? Не, крамы ў мяне няма. Ёсць лабараторыя ў іншым горадзе. Там я праводжу усялякія алхімічныя эксперыменты. Некаторыя даследаванні я раблю за грошы. Каму-то дапамагаю за паслугу. Так што таму мы з табой канкурэнты. Не канкурэнты, хутчэй наадварот. Хутка ў мяне з'явяцца залішнія алхімічныя прыборы, якія цябе дакладна павінны зацікавіць. Так, мне цікава. О, пашлі гачы кідаць. Гэта не той стрым. Мы за утульнасць тут. Безгачава утульнасць.
Мы тут збіраемся ў сур'ёзнасць. У гульню, якую я хочу пагуляць. Так, покажи свае тавары. А, зноў старонка. Мне падаецца, у нас яшчэ са старонкамі ўсё цудоўна. Так, не трэба. Дзякуй вялікі, не цікава. Так, вітаю. Учора мне прыйшла ў галаву адна цудоўная ідэя. Замуціць грэючае піва. Такое, якое магло б сагрэць самым галодным днём зімным. За такое піва мне дадуць добрыя грошы ў паўночных правінцыях. Рэцэпт амаль гатовы, але каб піва заўсёды заставалася цёплым, нужна яшчэ нешта кшталту вогнішча гэтага. Ёсць што-небудзь? Так, гэта у нас моцнае? Нармальнае. Ці не? У нас ёсць нешта больш моцнае? Не. Ай, бяры. А што ты яшчэ дадаш? Гэта сакрэт, окей. Так, давайте за ежу з ім пагутарым. Так, алкаголь і багацце. Окей. Ну, за эканоміку мы Халера. За эканоміку размаўляць не будзем. Гэта цяжка. Ну, добра. Мне патрэбна нейкае зелле, якое можна было б кінуць у монстраў, у бойцы і нанесці яму... Ага. Урон. Я зразумела, гэта зелле выбуху. Так, што ў нас тут засталося? Ага, зелле спрытнасці трэба. Окей, толькі спачатку нам трэба зелле выбуху стварыць. Ось. Трымай. Але мы... Ага, давай на лёгкае. Эмоцыі. Окей. Я ўжо прасрала. Цудоўна. Больш моцная выбух. Бавовну. Ой, моя крама стала больш папулярная. Ну, вітанкі, алхімік. Грыбочкаў не жадаеш набыць? Дарэчы, мне б не гэта... Карацей, мне патрэбна яшчэ адно зеліце. Не дапаможаш? А што табе трэба? Ёсць адно месцейка ў лесе, дзе растуць цікавыя грыбочкі. Але там адныя кошкі ды карагі. Каб праз іх скакаць і нічога не падвярнуць, трэба спрытнасць. О, яму трэба спрытнасць. За эканоміку дачала. Бачыш, я не чала, я Северус Снейп. Таму не да мяне. Так, давай. Так, пакуль што тут, чым ты гандлюеш? Ну, у мяне, здаецца, ўсё ок па зёлкам. Я магу нешта яшчэ напрадаваць, але ў мяне пакуль няма чаго такога, каб прадасці. Давай за мясцовасці. Дзед зараз будзе распавядаць за тое, дзе ён быў. Пагналі. Давай, табе зелле спрытнасці трэ. Спрытнасць. Ой, халера, дзе ж яе знайсці? Ага. Яна ёсць у геймпасе? Гэта на Xbox ці дзе? Так. Гэта за інаком. Матка боска, ну у мяне яна набытая.
Так, это у нас водоквет. Поехали яшчэ адным водокветом. И яшчэ один водоквет. У нас их до холеры. Яшчэ один поинт талента. Файн. Так, теперь нам вверх, угору и направо. Что тут есть такое, что нам поможет? О, блин, ну ты не танная штука, я не хочу марновать. И ты не танная штука, ну, холера. Давайте так, знову водокветом. И что у нас у версии? Давай. Шмат новага дадалі, а што дадалі? Цікава. Так, і яшчэ один водоквет, тому што я хочу хотя б паспрабаваць зрабіць ідэальненька. Так, хова. Водичка. Давай. Давай. Трэба страсці ўсе грошы з дзеда. Моц алхімічная. Я нават бутэлечку нейкую файную зараз абяру, каб усе глядзелі і зайздросцілі. Окей, вось. Захаваць. Всё, класс. О, у нас третья глава. Найс, найс, найс. Тонік Potion Craft, High on Life. Хутка выходзіць персону. Вау. І Atomic Heart, ну, дзякуй Богу, хаця б можна пагуляць нармальным месцы ў яе. Мне падавалася, яна эксклюзівам будзе для, боже, барані ВК-плей. То бок гульня ў Mail.ru. Цудоўна, вы завершили главу. С каждой новой главой з'яўляюцца новые покупники, новые виды заказов, основы зелий, торговцы, гандляры и предметы. Працягвайце выконваць мэты з шляху алхіміка, каб раскрыць усе магчымасці свайго абсталявання і спазнаць усе сакрэты алхіміі. Вось, дарэчы, на гэтым месцы мне падаецца, быў канец дэмкі, ну, то бок ранняга доступу. Hello Neighbor, вау! Ну, добра там накінулі, я гляджу. Assassin's Creed, Odyssey, я, дарэчы, пагуляла. Так. Глядзі, дзед, о! Цудоўна! Трымай. Да пабачэння. О, ваярка. Мне трэба зелле, якое зробіць мяне больш спрытнай. Да я толькі што такое зрабіла. Вось яно.
Спадзяюся, у мяне інгрэдыенты, бо яно капец якое было. Так. Гомзик, ці не ты сцэнарый для навін Рудзі піш? Ясна. А мабыць, гэта ўсё таямніца, і ты насамрэч пішаш. Так, пра багацце, пагналі. Ей. Нядаўна я працавала ў полі і выпадкова знайшла на зямлі старажытны даўні куфар. Я думаю, што гэта клад. Добра, я не буду ўспамінаць, як гэта перакладаецца. Але праблема ў тым, што яго няма. Ага. Добра, зноўку трэба ўзарваць нешта. У мяне ўжо сканчваюцца грыбочкі, якія на ўзрывы нам патрэбны. Ну што рабіць? Прыйдзецца знайсці новы нейкі шлях, каб рабіць зёлкі. Ой, зёлкі, зелі такія, бо у мяне няма такіх грыбоў, каб іх марнаваць. Іх не так ужо і шмат. Што там было направа? Вось. Хоба. Так, это што? Нічога сабе. Ну я зварыла нешта іншае зусім. Добра, давайце зелле спрытнасці і паспрабуем яшчэ адну зварыць. Няхай будзе. Спатрэбіцца яшчэ, напэўна. Не, ну рэальна ніякіх падставаў. Пацвярджаю. Ну няхай будзе гэта. Капец, трэба зноўку рабіць. Што там было уверх? Тык. Потым сюды. Капец, складана як. А што рабіць? Давайте спрабаваць. Зараз вадзічкі ляснем. Блин, ну мы ад'ехалі там, дзе былі. Навошта я гэта ўсё рабіла? Халера яго ведае. Ай. Карацей, замуцім. Нюцца падчас гульні? Што? Што? Накідаліся б заўтра разам з багемай, спрабавалі б размініраваць бомбы. Ну, я думаю, што там сапраўды рэальна і так весела будзе, але
але паспрабаваць можна. Я, шчыра кажучы, я хаця такая на слова ўся такая накідаемся, шчыра не дужа хачу бухаць, таму што я я кінула піць і, канешне, калі дзеля контенту можна адзін разочкі і пабухаць, калі ўжо дужа-дужа хоча спадар Гомзік, але я ўжо калі кінула, то я і не вяртаюся, карацей, мне не падабаецца. Але дзеля жарцікаў можна, канешне. О, 23:34, цудоўненька. Гэта контент, гэта я люблю. Это мой артыкул. Так, прадаем. Так, алхімік, мне патрэбна зелле, якое дапаможа працаваць. Ага. У мяне ёсць такое. Давай пра надвор'е. Прадаем. Всё, цудоўна, у нас дзень скончыўся, і я думаю, на гэтым я скончу вось гэтыя зёлкавыя прыгоды і буду ўключаць Just Dance, таму што я ўжо казала, што я не буду дужа шмат сёння стрыміць. Вось. Таму зараз давайце захаваюся. Вось. І трошачкі будзе трэба пачакаць. Я пакуль што тут павярну ўсё. Хаця, напэўна, паглядзім, ці я буду ставіць стрым на паўзу, на прыпыначак. Так, нешта вісіць гульня. Нормально, нормально. Уф. Уже думала, зараз стрым зноў вылеціць. Я не перажыву. Так. Найс. Так, где там мой Just Dance? Уф. Давайте танчыць. Зараз паглядзім, ці ўвогуле я натанчу. Я спадзяюся, што зараз вытрымае стрым Just Dance. Гэта будзе, калі што, Just Dance 2017, то бок гэта адзіная версія, якая ёсць на ПК. Вось, цудоўна. І пабачыш адразу. Так, там ёсць робацкі такі танец. Ну, там ён выглядае. Там персанаж бы робат, таму. Таму можна яго абраць. Так. Зараз трэба трошкі кабель падцягнуць, напэўна, каб вы мяне маглі бачыць. Так, у кампаніі Just Dance гэта цудоўна. Вось сам-насам гэта не так весела. Я гляджу, зноў стрым памірае. Ну чаму, блін? Што за срака? Зараз лепей стала, ці яно працягвае быць такім? Добра стала, цудоўна. Гэта капец нейкі. Я ўжо не магу. Блін, у мяне нешта... Кабель? Ён не дацягвае. Зараз спрабую падцягнуць яго. Мой сеткавы.
Ну, тягніся, давай. Так, трошки ёсць. Ось, вам будзе... Вы бачыце другую частку майго пакоя. Такая праверыла, ці там ёсць срач, ці няма срачу. Няма срача, нормально. Можна паказваць. Так, ну і падчас гульні не будзе ад мяне гукаў, я адключу, таму што, ну, каб не перабівала гульня мяне. Ну, кшталту... Боже, я не так сказала. Карацей, я зараз уключу у сабе на дынамікі гук, таму вы не будзеце чуць, што я кажу, таму што я адключу гук у навушніках. Добра, я... Сраж непазбежны. Так, гэта энтрапія, яна непазбежная. Так, давайте я зараз пераключуся на... Не, добра, потым пераключуся. Пакуль што... Зараз подключу свой телефон. Так, уваходзім. Вось куды мы пойдзем. Нам сюды. І я прапаную... Так, тут штосьці з роботам было. Я прапаную вось гэта. Калі вы хочаце робота... Ну тут просто, разумееце, тут ёсць гэты робот, а ёсць танец Міку. Ну, няўжо вы не хочаце танец Міку? Хочаш робота? Я зразумела. Я магу і тое, калі я не памру пасля робота. Давайте робота, добра. І тое, добра. Буду сёння добра, только трохі, напэўна, валасы прыбраць прыйдзецца, бо яны мне будуць перашкаджаць. Паглядзім. Так, гульню на стрыме не трэба змяніць? Ну, трэба, але я не хачу. Хаця добра. У меня просто, напэўна, зараз вылецець. Секунду. Зараз. Чакайце трошечки. Блин, а дзе тут гэта панелька? Уф. Так, гульня. Just Dance. — 2017. Добра, все. Поменяла. Цяперака вернуся у прыкладанне. Так, что мы там дамовіліся? На робота ж дамовіліся, так?
Так, я зараз пераключу сабе на дынамікі, і вы мяне не будзеце чуць, таму не губляйце. Вось, вось ёсць, толькі вы цяпер і тое і іншае чуеце, таму я адключаюся. Мяне няма. Кажется, не чутно ў мікрафоне, я магу гэта крычаць, і вы мяне пачуеце, што? Не, мне падаецца, я бачу, што мікрафон захоплівае. Так, пагналі. Ну тады я пакладу. Куды? Грузіся. Я тады пакладу, мабыць, нешта будзе захопліваць. Ну всё. Погнали. Теперь треба наладить камерку, чтобы вам было менее добро. Я тады... Всё, мяне няма.
що ви як? Чи вам норм було бачно? Зараз чуєте? Повинно бути, я бачу, що захоплюється. Ну що ви там, як? Як вам шоу? Чудово. Найс. Тому тепер у нас танець міку я лишу. Как справедливо було. Я вам трошки освітлення додала. Погнали! Не усю с заплющенными. Не усё я вывушила. Ось гэты танец я просто добра ведаю, вось і ўсё. Калі я магу ўключыць нешта, каб вы зразумелі, як я танцую, калі я нічога не ведаю, з таго, што я не танцую.
було справедливо. Все, капзда. Зара. Просто на хайпе мені мегастар, тому... Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up on this sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Hide. See you licking frozen from your own hands. Want another taste? I'm begging, yes, man. I'm tired of all this candy on the dry land, dry land. Oh, waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up on this sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. Walk for me now. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Hey, so delicious. Talk to me, girl. Talk to me, baby. I'm rolling up on this sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go crazy, crazy. That's right. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Новий аватар, нічого собі. Давно такого не бачила. Ну що, задоволені? 3 зорки, як у Пезанта. Звичайного смиротного чоловіка, який перший раз гуляє. Я бачу чатик. Чому не бачу?
что там у чате? Конечно, я видела, что вы хочаце, каб я пакутавала. Паглядзім на ваши паводзіны, мабыць, яшчэ пастрымлю Just Dance. Мабыць, трэба будзе зрабіць стрымчанскі тупо па Just Dance. Что вы думаете, что думает чатик наконт стрима по Just Dance, каб я померла за гадзіну? Даеш Распутин? Блин, вось, на жаль, гэта старая гульня, я нават не магу набыць сабе Just Dance Unlimited, які дазваляе мне граць у Распуціна. Вось. Карацей, я не магу у гэтай версіі пагуляць у Распуціна, таму што я не магу набыць падпіску на сервіс Just Dance Unlimited, які дазваляе мне у гэтай версіі гуляць у Распуціна. Але калі ўжо... Добра, апошні рэквест. Я вам станцую Распуціна, але я не змагу набіраць зорачкі. Вам прыйдзецца проста глядзець, як я танчу пад відос на Ютубе. Дамовіліся? І пасля я разыходзімся, таму што я паміраю. Я толькі вось памыла галаву, і яна ўжо ўсё мокрая, капец. Всё, дамовіліся. Окей. Вось я раблю ўсё, што хоча чатик. Трэба завязваць. А то разбэсціцеся тут. Так. Где там мой ютубчик? Ну, давайте, калі я ўжо тут, і без гульні я вам так ужо і быць, я ўключу мяне на вялізны экран, каб вы бачылі ўсе мои пакуты Full HD і з херовым бітрэйтам, канешне. Так, зараз. Дзе яно? Зараз. Так. Гулю вам зарабіць маленечкай.
But the cars are chopped, he danced really wunderbar. All affairs of state, he was the man to please. But he was real great, and he had a girl to speak. For the queen, he was no wheeler dealer. Though she heard the things he done, she believed he was a holy healer who would be her son. Rah, Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Rah, Rasputin, Russia's greatest love machine. It was a shame how he carried on. But when his drinking, lusting, and his hunger for power became known to more and more people, the demands to do something about this outrageous man became louder and louder. Just gotta go, declared his enemies. The ladies beg, don't you try to do it, please. Though this Rasputin had lots of hidden charms. So he was a groom, they just fell into his arms. And one night, some man of high standing set a trap with us today. Come to visit unexpected and he really came. Rasputin, lover of the Russian queen. They put some poison into his wine. Rasputin, Russia's greatest love machine. He drank it all and said, "I'll be fine." Rasputin, lover of the Russian queen. They didn't quit, they Ну, треба навошта гульню купляць, калі можна 5 зорак на Ютубе зарабляць кожны раз. О, ты танчыў са мной! Цудоўна! Божачкі. Всё. Зусім згубілася з усімі сваімі оверлеямі. Уф. Кабзда. Стамілі стрымерку, капец. Што за людзі? А можна наступным разам, я ўжо стамілася. Мы можам неяк стрым прысвяціць Just Dance. У вас будзе магчымасць на наступны утульны чацвер. А ён ёсць у Just Dance? Калі няма, то не будзе. Уф. Капец. Не наступны чацвер. Наступны стрым, які будзе ў чацвер, але ну, карацей, у гэтым годзе больш не будзе стрыму вось такога фармата з твітарскім выбарам і астатнім, таму што на наступным тыдні я пастрымлю Драгонаву, потым яшчэ будзе адзін стрым загадкавы. Вось, і толькі пасля ўжо ў наступным годзе будзе наступная магчымасць мяне прымусіць танчыць у Just Dance. Хаця мне падаецца, што я так запарылася, што вам трэба рабіць рэальна
мо больш чым на 5000 вам рабіць іспыт, мабыць, на 10. Зраблю на наступным стрыме па Драгонаке. Набярэце, будзе наступны стрым па Just Dance. Не набярэце, не будзе. Ну вось, таму на гэтых іспытах нельга больш за 2 кідаць, каб усё было справядліва. Загадка. Вось, усё. Я думаю, на гэтай ноце можна зварочваць стрым. Мы гэта дасціглі піка сваім развіцці гачы і Just Dance. Вось цяпер пра што будзе гэты канал. Лапкі за злотыя. Якая канверсія? Добра. Дзякуй вам вялікі за гэты стрым, за тое, што ўвогуле накідалі лапак, і я тут патанчыла з вамі, прапацела бы сабака. Вось. Я спадзяюся, што вам было весела, утульна, класна, і я думаю, мы сустрэнемся, калі вы яшчэ хочаце, не ведаю, вам не хапіла мяне за гэтыя некалькі гадзін, то мы зможам сустрэцца ўжо заўтра на стрыме на YouTube-канале VR па-беларуску. Гэта YouTube-канал Гомзіка, дзе будзем мы ў VR разам гуляць. Таму вы там ставце, калі ласачка, заходзьце, ставце там, каб вам паведамленне прыйшло, калі мы распачнем. Гэта будзе ўвечары заўтра, а 7 па Варшаве, а 9 па Менску. Вось. Таму, калі вам хочацца яшчэ мяне, але танчыць я не буду, то заходзьце, калі ласка. Вось. Карацей, дзякуй вам вялікі і дабранач.